Паважаныя фіналісты стыпендыі імя Аркадзя Смоліча, паважаныя госці цырымоніі, я рады вас вітаць і вельмі рады звярнуцца да вас праз такі відэазварот. У 2015 годзе мы распачалі гэтую ініцыятыву, і я вельмі рады тое, што гэтая ініцыятыва пашыраецца, да яе далучаюцца новыя людзі, з'яўляюцца новыя фундатары, і мы можам падтрымаць таленавітых, актыўных і ініцыятыўных студэнтаў у Беларусі. Стыпендыя імя Аркадзя Смоліча – гэта першая грамадская стыпендыя ў Беларусі, якая носіць незалежны характар, і яна прызначаная для актыўнай і ініцыятыўнай моладзі. Сёння у нас ёсць 5 фіналістаў, якія ў гэтым годзе, 2018, абраліся як такія лепшыя кандыдаты. На вялікі жаль, канешне, стыпендыю зможа атрымаць толькі адзін з вас, але тое, што вы патрапілі ў фінал, гэта ўжо вялікае дасягненне таго, што вы і вашыя заяўкі лепшыя з лепшых. І я вельмі рады і ўсцешаны тым, што мы ўсё ж такі можам падтрымаць таленавітую моладзь, і я шчыра ўдзячны ўсім фундатарам стыпендыі імя Аркадзя Смоліча, а таксама ўсім гасцям цырымоніі, усім тым, хто працаваў над гэтай стыпендыяй, каардынатарам, валанцёрам, арганізатарам, і, безумоўна, вам, фіналістам, за тое, што вы сваёй штодзённай працай, сваёй актыўнасцю пашыраеце грамадзянскую супольнасць у нашай краіне, з'яўляецеся прыкладам студэнцкай актыўнасці. Гэта вельмі важна і для нас, як для фундатараў і для нашай краіны ў цэлым. Паважаныя сябры, шчыра ўсім жадаю натхнення у новым годзе. Няхай 2019 вам прыносіць шмат пазітыву. Фіналістам і асабліва стыпендыянту, які ў гэтым годзе атрымае стыпендыю, не кідаць тое, што ўжо закладзена, і, магчыма, ў наступным годзе тыя, хто гэтую стыпендыю не атрымаў, гэтым атрымаюць, а фіналіст, які атрымаў гэтую стыпендыю ў гэтым годзе, сваёй працай, сваімі дасягненнямі будзе цешыць навакольных яму людзей, нас, фундатараў, і, безумоўна, стане добрым падмуркам для яго далейшай працы.